Паводле дэпартаменту грамадзянства і міграцыі МУС з верасня больш чымся 10 тысяч беларусаў з'ехалі ў Польшчу, каля 3 тысяч ва ўкраіну, яшчэ паўтысячы ў краіны Балтыі. Героі нашага сюжэту апынуліся яшчэ далей, таму размовы з імі мы записываем праз скайп. Собственно, это дом, в котором я живу. Вот моя собачка Лилу. Очень сложно было вывести из Беларуси. Валерый Самалазаў з ліпеня працаваў у Вялікай Брытаніі. На пачатку жніўня ён прыляцеў на радзіму прагаласаваць і пабачыцца з сям'ёй. У дзень выбараў каля Менскага чыгуначнага вакзалу яго абступілі амапаўцы. Привлек внимание мой внешний вид. Собственно, учитывая, что я был за городом, на мне были такие походные штаны, милитари и майка черная с черепом. Как потом выяснилось, это символ британского спецназа. Силовики не обминули увагу и телефон Валерия. Они проверяли историю звонков, и она вся была в Великобритании. Ну, я же только прилетел. Собственно, вокруг этого они стали строить подозрение, что я организатор, иностранный шпион. З гэтай прычыны ў жодзінскім изолятары да Валерия ставіліся асабліва жорстка. Меня лично пытали, мне повредили руки, и после тюрьмы я лежал 2 недели в больнице с черепно-мозговой травмой. И травмой рук у меня руки до сих пор трясутся, как у деда, потому что мне пережали стяжками, и я не чувствовал рук по локоть, я не мог ими двигать. Гвалт у тыя жнівеньскія дні пережили сотни затрыманых. Люди в автозаке кричали от боли, взрослые мужики. Плакали, молились, кого-то стошнило. Я терял сознание 2 раза, потому что меня там прессовали больше всех. Аднак Валерий адзначае, сярод силовиков усё ж трапляются и адекватные. Я вспоминаю, как ко мне подошел милиционер, и он сделал вид, как будто меня заламывает. Но он не заломил, он на самом деле так аккуратно меня взял, что и он всем своим видом делал вид, типа: чувак, ну эмулируй, как будто тебе больно. Пасля выходу з жодзінскага изолятору наш герой трапіў у шпіталь. Там же ён набыў квіткі ў Лондон, а пасля прылёту папрасіў палітычнага прытулку. Если бы у меня был выбор, я бы из Беларуси не уезжал. Но у меня 3 детей, и я просто не хотел, чтобы они росли без меня в то время, как я в тюрьме. Наш калега, аператор Белсату Змітр Краўчук, таксама быў вымушаны з'ехаць за мяжу. Яго затрымалі 1 лістапада падчас працы на нядзельным маршы. Я стаяў на прыгорачку, здымаў, якраз там былі стрэлы, выбухі. І калі ўжо натоўп пачаў адхадзіць, а мы пабеглі па дварах. Пачалося паляванне. Змітер адзін выхоўвае непаўнагадовую дачку. Незадоўга да гэтых падзеяў памерла ягоная жонка. Я молил Бога, каб мяне толькі вызволілі, таму што мне было на наступны дзень, трэба было трапіць на 40-віны маёй жонкі. Вось, і нешта такое, нешта было, напэўна, як это сказаць, у суддзі нешта чалавечае, у суддзі нешта чалавечае прачнулася, і яна ўсё ж такі вынесла пастанову аб маім вызваленні. Аднак гэта не быў хэпі-энд. Змітра зрабілі падазраваным у крымінальнай справе. На наступны дзень пасля майго вызвалення я сустрэўся з адвакатам, і мы вырашылі трымацца тактыкі, не адказваць на пытанні. Я на гэта меў права. Нашага калегу не бралі пад варту, аднак ён прыняў цяжкае для сябе рашэнне з'ехаць з Беларусі. Перш за ўсё гэта зрабіў ради сваёй непаўнагадовай дачкі. Я, які на непажаданых грамадзянаў у нас у Беларусі ціск праз дзяцей. Канешне, калі б дачка сказала, што не пагаджаецца, не паеду, я пайшоў бы, напэўна, ўсё ж такі застаўся на радзіме. Калі раптам вы збіраецеся пакінуць краіну з-за грамадска-палітычнай сітуацыі, адмыслоўцы раяць наступнае. Лепш за ўсё атрымаць гуманітарную візу. Гэта цяжка зрабіць сёння толькі з таго, што шмат дыпламатаў і консулаў з'ехала. Можна гэта зрабіць в Украіне, гэта можна зрабіць таксама ў Расіі і спакойна выехаць, вылецець там у любую са сталіц Еўропы. Захвочу браць з сабой усе дакументы, которые толькі ёсць, пастановы, пратаколы, медычныя даведкі, так, абследаванне. Все, што сведчыць пра злачынства, добра, калі ёсць фотаздымкі, которые зроблены адразу пасля рэпрэсіі, которые фіксуюць гэтыя. Нашы героі упэўненыя, неўзабаве яны вернуцца на радзіму. Вот так живут
Айтишники в бегах. Они меня, других людей, которые хотели выразить свою гражданскую позицию, они заставили покинуть страну, жить в изгнании. Но я тут в изгнании, сижу на берегу моря, и я когда-нибудь вернусь. Но куда эти люди в балаклавах побегут, я не знаю. Их здесь, конкретно здесь, никто не ждет. – 11 жніўня ў дзень гарадзенец Алесь Дзянісаў ехаў на ровары па вуліцы Чырвонаармейскай. Убачыў шмат людзей у чорным, без апазнавальных знакаў. Ну, мяне схапілі, як бы сцягнулі з ровара, убачылі пагоню, сталі крычаць, што вот, это наш кліент, это координатор, там что-то, ну, абразу паліліся нейкі там подзатыльнікі, поджопнікі, кажуць, так. У гэты час ніякіх акцый у горадзе яшчэ не было. На думку Алеся, увагу амапаўцаў прыцягнуў беларускамоўны надпіс на ягонай тышорцы. Ставілі на калені, пачалі в обшук, зацянулі хамуты на руках ззаду. Просто размалявалі ўвесь твар фломастерамі. Прычым я так зразумеў рознымі, там, чырвоным, чорным, там, что-то такое. Ну, такі быў, не ведаю, такі дзіцячы садок, як мне падаецца. Ну, вот, яны рагаталі, ім гэты здзек вельмі падабаўся. Дасталася і ровару Алеся. Поставили восьмерки, выбили 2 спицы, разломали переключатель задний, тут все висело. Отломали задний ліхтарик, передний ліхтарик, разломали, разбили роварный компьютер. Так что ему досталось больше, чем мне. Оформлять музыку повезли ў кастрычніцкі раўзгорадні. Повели, как бы, что-то там, подалось, что я там согнулся за слабо, мне пару разов в живот вальнули, так само подалось мало. Ну и потом один там просто так вот с размаху мне коленом вальнул у пах. У кабінеце Алеся поставили на расцяжку, хвілін на 30. Пагражалі распачаць крымінальную справу, але раптам усё змянілася. Я вымушаны сказаць, што гэта была памылка. Я выбачаюся перад вами. Ніякай крымінальнай справы не будзе, але мы будзем вас афармляць вось па паказанням супрацоўнікам АМАПу. Алесь Дзянісаў вядомы ў нашай краіне музыка. Ягоны гурт «Дзецюкі», як і шматлікія іншыя праекты, рэгулярна збіраюць вялікія пляцоўкі. Запісаныя ў пратаколе сведчання амапаўцаў выглядалі як нейкі блёкат. Подбег, значит, до вот этой базы АМАПу, до брамы, и почал колотить руками, при этом я там брудно лаяўся на всю вулицу и так далее. Змест протакола здзівіў нават суддзю Дзяніса Раманішку. Ён запатрабаваў выклікаць сведкаў ды паказаць відэа з камераў назірання. И отпустил меня. И праз 5 дзён 19 числа, праз 6, там колькі атрымоўваецца, быў паўторны суд, на які сведкі не з'явіліся, а я в свою чаргу знайшоў праз праваабаронцаў тую жанчыну, якую затрымалі разам са мной. Вось, она была сведкай на маім судзе. Ну і плюс, да ўсяго, у гэты дзень не працавалі камеры. У выніку справы ў дачыненні Алеся спынілі. Праз некалькі дзён у мужчыны з'явіўся боль у пахвіне і паднялася тэмпература. Ну і там зрабілі УЗІ, там яшчэ штось. Ну і сказалі, там взяли адразу мне кроў, там мачу. Сказалі, трэба класціся, і магчыма аперацыю трэба будзе рабіць. 5 дзён на такім курсе антыбіотыкаў, я думаю, там слона можна было вылечыць. Праваабаронцы раяць фіксаваць імёны датычных да парушэнняў і абавязкова падаваць скаргі. У следчы камітэт, на імя пракурора, у пракуратуру і чакаць адказу, няхай ён будзе там адпіскай, але гэта таксама фіксацыя. Са сваімі гісторыямі варта абавязкова звяртацца да праваабаронцаў. Яны маюць не толькі дакладныя алгарытмы дзеянняў, але і збіраюць усе факты парушэння заканадаўства. Каб усе ведалі, не толькі на Беларусі, а таксама і міжнародныя структуры. Ведалі, ўсё гэта было не галаслоўна, а з прозвішчамі, датамі і вынікамі судовых разглядаў, вынікамі абскарджванняў. Маючы шпітальны эпікрыз і паперу ад майстэрні пра пашкоджанні ровара, Алесь Дзянісаў падаў скаргу на дзеянні міліцыянтаў. Па шчырасці я не верю ў тое, што што будзе нейкая праўда і штосьці будзе вырашана па гэтаму пытанню. У той час, калі не заводзяць крымінальныя справы па забойствам,
То що тут чекати про некий зламаний ровер? Вучань 101-й менскай школы Мікіта Бязлюдзька разом з сябрам вырашылі падтрымаць агульнанацыянальную забастоўку. Решили поддержать всех протестующих и заводчан, на которых оказывают давление. И решили выйти с флагом в школьный коридор. Кто-то из учителей увидел нас на коридоре и решил позвонить родителям. На наступны дзень старшакласнікі выйшлі ўжо на школьны ганак. Нам сразу же подбежала учительница белорусского языка и сказала нам идти домой, иначе я сейчас вызову директора. Мы сказали, мы уже скоро пойдем. Она сообщила об этом директору, и директор через час позвонила родителям также. И уже сказала, что хочет писать заявление в милицию. Бацькі Мікіты падтрымваюць грамадзянскую пазіцыю свайго сына. Я считаю, что каждый имеет право выражать свое мнение. Это его страна, это его будущее. И то, что ему нет 18 лет, и он не вправе голосовать, никакого отношения не имеет к его позиции. Нравится она кому-то или не нравится. У тым пікеце браў удзел і Мікіта Слесарчук, пасля чаго у хлопцаў узніклі праблемы з пераводам у іншую школу. Я, когда подходил к директору 105-й, про эту историю не заикался. Нас приняли документы, после чего, как я понял, она нашла это все в каком-нибудь телеграм-канале, где это было опубликовано, и решила нам под шумок отдать документы. Она не назвала причину, она просто сказала, что нам такой ребенок не нужен. Бацьку Мікіты Бязлюдзькі выклікала да сябе дырэктарка 101-й школы. И там ему сказали, что уже передали все милиции и заведено дело. После каникул сказали прийти на профилактическую беседу. Я с моими друзьями, в общем-то, туда и пошли. Оказалось, что это была не профилактическая беседа, а допрос. У маскоўскім РУСе на юнакоў склалі протоколы за удзел у несанкцыянаваным массовым мерапрыемстве. Статья у меня была связана с пикетированием, с нарушением правил пикетирования. Мы не согласовали наш пикет с Мингорисполкомом. Для Мікіты Слесарчука гэтая сустрэча з міліцыяй стала не апошнюю. 8 лістапада юнака затрымалі на вуліцы. Меня повалили, то есть толкнули на бегу, повалили. Я повредил руку, там острое растяжение связок на левой руке, после чего меня с криками попросили лечь на землю. Школьніка адвезлі ва ўпраўленне ўнутраных справаў Заводскага раёну, дзе склалі чарговы протокол. Пометили краской волосы, красный, и завели в камеру. Мікіту Бязлюдзьку выклікалі на камісію ў справах непаўнагадовых. Я сказал, что я выступаю против насилия над мирными людьми. Мне сказали, сколько мне полных лет. Я сказал 16. И спросили, какое отношение ко мне имеет насилие. Дело в том, что 9 августа по дороге домой, примерно в 10:30, я возвращался с гостей, меня избили. Я увидел, что был припаркован бус одним глазом, а другим увидел летящий в меня кулак. Камісія ў справах непаўнагадовых вынесла Мікіту папярэджанне. Но пригрозили уголовной ответственностью в следующий раз за повторение, что странно, потому что статья 23.34, часть 2 – это повторение, а не статья 342 вроде бы Уголовного кодекса Республики Беларусь. Мы неаднаразова намагаліся паразмаўляць з дырэктаркою 101-й школы Жанною Саковіч. Вы хотите с ней поговорить? Так, я хочу с ней поразмовлять. Вы набирайте по тому телефону, по которому вы мне набирали первый раз. Аднак датэлефанавацца да дырэктаркі ў нас так і не атрымалася. Адмыслоўцы лічаць, што ў сітуацыі з абодвума Мікітамі школа праявіла сябе як рэпрэсіўны орган. Я думаю, что в целом эта ситуация очень диагностичная. Она на самом деле показывает, что происходит сегодня в нашем белорусском образовании. Школа сегодня – это бюджетный, социальный, социокультурный институт. Вопрос следующий. Она что, стала придатком Департамента по исполнению наказаний МВД Республики Беларусь? Почему сразу единственным методом работы со школьниками является не объяснение, не научение их навыками той самой дискуссии, того самого спора корректного, а именно донос и стукачество? Так, мне надо сначала пристроиться, потому что мне У 24-гадовай Настасіі Данільчанкі першая група інваліднасці. Апошнія 2 гады яна безвынікова спрабуе знайсці сабе працу.
Честно сказать, хотела бы работать фотографом, хотела бы иметь какие-либо заказы, потому что сейчас на данном моменте, чтобы жить, нужно зарабатывать. Настасья жыве ў інтэрнаце падгорадняй. Грошы на фотоапарат ёй сабралі дабрачынныя арганізацыі. Здымкі дзяўчыны нават выстаўляліся на выставе. Але працаўладкавацца гэта не дапамагае. Человек с ограниченными возможностями, он может работать кем хочет он. Но здесь у нас этого нельзя. Тебя готовы взять на работу, но минус. Нет пандуса, нет лифта или еще что-то. Вот здесь вот эта проблема. Каб пашырыць кола магчымасцяў, Настасья прайшла курсы цырульніка. Специалист по свадебным прическам. Вот. Но пока то же самое, проблема работать, потому что клиент, он садится сюда, мне в ноги, так получается. У пошуках самаразвіцця дзяўчына нават вывучыла жэставую мову і пачала на ёй спяваць. Яшчэ месяц таму Настасьі было забаронена працаваць без нагляду трэцяй асобы. Гэта адштурхоўвала працадаўцаў. Спатрэбілася шмат высілкаў і часу, каб эксперты ўрэшце перагледзелі свае высновы. Вот. МРЭК дал заключение, чтобы я могла работать так, как мне будет удобно. Без третьего лица. То, что я могу работать без этого третьего лица, могу работать 35 часов, потому что все-таки человек, опять же, с ограниченными возможностями, и он чтобы не была нагрузка там на спину там, или на что-то еще, на глаза. Цяпер Настасья пайшла на курсы рэтушы фота. Каб атрымаць сертыфікат, трэба абавязкова папрацаваць па спецыяльнасці. Так, дальше мы набираем фильтры. І тут зноўку перашкода. В связи того, что я проживаю в доме-интернате, у нас, получается, нельзя работать, потому что ты живешь на гособеспечении. Сыход з інтэрнату праблемы не развяжа, бо тады папросту не будзе дзе і за што жыць. Пенсия, которую получаешь, сугубо говоря, 280 рублей. Ты за нее арендное жилье не возьмешь, потому что это очень дорого. Па словах адмыслоўцаў, прычына такіх праблемаў састарэлае заканадаўства і пазнака непрацаздольную ў праграме рэабілітацыі. Да просто наша пенсионная система носит такой достаточно архаичный постсоветский характер, в котором нетрудоспособность является критически важным элементом для того, чтобы определять нуждаемость человека. Проставлять человеку нетрудоспособен для того, чтобы он подпал под действие, скажем, выплаты пенсии, пособий, получения необходимых льгот и так дальше. Цяпер праваабаронцы прыкладаюць усе намаганні, каб змяніць заканадаўства. Пакуль жа адзінае выйсце з сітуацыі – абскарджванне заключэння МРЭК. И на МРЭК, в общем-то, четко и ясно указать, если это не произошло ранее, какие у тебя есть намерения к труду, какие есть возможности, какие, может быть, у тебя есть гипотезы, как ты будешь работать, с тем, чтобы у медиков отпали сомнения в том, что ты не трудоспособен. Праз год у Настасьі падыходзіць чарга на атрыманне сацыяльнай кватэры, і яна зможа з'ехаць з інтэрнату. Што праўда, ў Магілёў, па месцы нараджэння, пакінуўшы ўсіх сяброў і знаёмых у горадні. Начинаем работать с цветами. Пішыце нам на адрас. Глядзіце нас на старонцы belsat.eu. А таксама заходзьце на нашу старонку на Facebook ды ў іншых сацыяльных сетках. Дасылайце відэа і фота, што сведчаць пра парушэнне правоў чалавека. Нам блізкія вашыя справы.